так, уступ, але мушу сказаць, што я вельмі рады прысутнічаць у Беластоку, рады бачыць вашыя абліччы, і сваіх старых знаёмых, і новых сяброў, якія тут прысутнічаюць. Тут мы сабраліся, каб паразмаўляць не толькі пра прэзентацыю, але таксама і пра становішча ў палітыцы, становішча і перспектывы нашай Беларусі. Гаспадар Вусаў пра гэта скажа, і я пару слоў пра гэта скажу. А на пачатку хацеў бы пачаць прэзентацыі. Значыць, прэзентуецца кніжка, якая называецца «У праломе мура». Эта кніжка – это вялікае інтэрв'ю, якое было запісана двума журналістамі ў 2014 годзе. 14-15. Потым змянілася сітуацыя трошкі. Можа быць, змяніліся погляды гэтых журналістаў, не ведаю, але што на працягу гэтага перыяду эту кніжку ніяк нельга было выдаць. І я ў гэтым годзе зразумеў, што яна не выдасца ніколі, калі не прыняць некія экстраардынарныя меры. Я прыняў. Я проста ўзяў тое, што было адрэдагавана ўжо, і выдаў эту кніжку сам праз інтэрнэт. Я магу гэта рабіць. У сэнсе, зрабіў усё, што трэба, і выдаў эту кніжку, праўда, без карэктуры, бо, главное, каб яна выйшла. Тут прысутнічае адзін з аўтараў, Павел Мажэйка, і ён уже загарэўся, што мы выдадзім паўторна ўжо з карэктуры і ўсё як трэба. Дай Божа, каб так было. Значыць, што гэта за кніжка такая? Два журналісты, яны распрацавалі цэлую сістэму пытанняў, і задавалі мне пытанні, якія бы мае перыяд, фактычна ад 40-х гадоў і да канца гэтага стагоддзя. Я прагледзеў, бачу, што дастаткова прафесійна гэта зроблена, таму што тут пытанні і пра прыватнае жыццё, і што людзі думалі, як яны кахаліся, што яны елі, якія былі пытанні палітычныя, якія сацыяльныя, як арганізоўвалі калгасы. Вельмі шмат пытанняў адначасна, пытанні істотныя, звязаныя з нашай гісторыяй, з палітыкай. І мушу сказаць, тут, у гэтым тэксце, шмат такога, якога, не то, што ніхто не ведае, а ўжо не памятае. Бо ўсё ж такі, я трошкі, як кажуць, пражыў на гэтым свеце, і актыўна я быў публічнай асобай ад самага пачатку, удзельнічаў у розных рухах, мерапрыемствах, ведаў шмат людзей, меў шмат кантактаў з нашымі пісьменнікамі, з інтэлігенцыяй, з усімі рухамі, якія адбываліся ў 60-х гадах, у 90-х гадах. І тут гэтыя факты апісаныя. Тут розныя пытанні. Я яшчэ раз хочу падкрэсліць, што я паглядзеў гэтую інтэрв'ю і бачу, што яно па пытаннях састаўлена прафесійна, таму што абымаецца цэлы перыяд, так сказаць, і звычайнага жыцця, як людзі жылі, і жыцця палітычнага, грамадскага, культурнага, з вядомымі асобамі і так далей. Значыць, тут апісана сотні выпадкаў, літаральна сотні, кніжка 330 сторонак. Я спынюся на некаторых, бо гэта ўжо ў мяне трэцяя прэзентацыя, я там гаварыў пра розныя тэмы. Тут я хацеў бы спыніцца на такіх тэмах, я адразу кажу. Это на Халакосце, на савецкіх партызанах, на калектывізацыі, на абароне гістарычнага Мінска. Можа быць, раскажу пра норавыцыкоўскай номенклатуры, бо, акрамя мяне, цяпер гэта мала хто ведае, яны ўжо зніклі. А я меў з імі кантакт, ведаў іх многіх. Таксама пра паддашак, акадэмічны асяродак, я думаю, пра Курапаты, пра Ганса Георга Віка, пра Машэрава, і гэтак далей. І, можа, потым будуць пытанні. Так пачну я з Халакоста. У
В мястэчку Суботніках было, ну, на той час было каля 4000 насельніцтва, пасля вайны 2000 насельніцтва, было 12 габрэйскіх крам, і пасля вайны ні аднаго габрэя. Вынішчылі ўсіх. Звезлі з усяго раёна, з усіх так мясцін, і ў Іўі расстралялі. Іўевскія людзі бегалі туды, глядзелі, потым, калі ўжо та яма была, моя мама там была, яна прыйшла пасля этого расстрэлу, злягла, з ёй быў шок, тэмпература, і яна стала хворай. Яна мне рассказывала, як это страшно. Усе рассказывают, что земля шевелилася. Ну, земля не шевелилася, але вот у памяти народной, як про куропаты говорят, и все говорят, что шевелилася земля. Яна потом оседала, але сама по себе не шевелилася. Але это таки народное успрыняцце. Так вот, наши белорусы засведчила эта война. Яны показали свой гуманістычнае сваё сэрца і сваё аблічча. Мы не маем прыкладаў, каб за часы Другой сусветнай вайны беларусы вынішчалі габрэяў. Наадварот, хавалі, захоўвалі, я знаю шмат выпадкаў, і канкрэтна людзі, як яны называюцца, і хто іх захоўваў. І ў нас у мястэчку таксама. Больш таго, дзесь ў 43 годзе, но сюды прыязджаў Гімлер у Менск, и была депеша в конце войны. Теперь эти документы открытые. Я сами документы не читал, это Бундесархив был открытый, часом давали шмату интернет. И открыли документы из Минска, немцы, ну это перш за все Готберг и Штраух, вот, писали депешу туды Розенбергу, а Розенберг это, как кажуть, головар немецкой так званой науки, об тым, что белорусов не удалось заангажевать у пацификацию жидов. И они открыто, немцы про это писали. Они старались это сделать. Ничего не атрымалось. Амаль усюды атрымалася. Амаль ва ўсіх акупаваных нацыях гэта атрымалася. У рознай ступені. Не буду называць гэтыя нацыі. Але ў нас гэта не атрымалася. І фашысты самі гэта зацвердзілі ў дакументах. Это важно. Это важно для нашай самапавагі беларускай. Бо тая акупацыя, якая у нас 200 гадоў цягнецца фактычна па сённяшні дзень, яны стараліся прынізіць нас, утаптаць у лапці, як кажуць, у калтун, і што мы нічога не вартыя. І ім это ўдавалася. Дык вот, гэтая з'ява гуманістычная, яна дае нам самапавагі. Мы вялікі народ. Мы не паддаліся, і мы захоўвалі той народ, які яны вынішчалі. Это трэба ведаць. Вот это важно. Ну и что яны рабілі? І што рабілі беларусы? Значит, Беларусь немцы поделили на несколько часток. Городенщина относилась до Пруссии. Это не была Беларусь. Частка Віленшчыны – это Литва. За Менском, за Борисовым пачыналася земля, якой кіраваў вермахт. Там не было ніякої ўлады, армія кіравала. А вось цэнтральная тут Міншчына, частку Берасцейшчыны, частку там Гароднішчыны цяперашняй, это была генеральная губерния Беларуси. Был организован гебіцкі камісарыят, и в вересні 41 года сюда присланы был такий Кубе, Вільгельм Кубе. Про його я так само трошки скажу. Уже у вересні, это уже пару месяцев пройшло, як немцы, хто захопив уладу у Менску? Ну, як називали наші эмігранты у Америцы, русатяпы. Есть прозвища, все, не буду их называть, это не историчные люди. Но факт то, что они захопили владу. Вот, театр, уже на русском мове перевели театр. Вот, у администрации, все, они там все сидели. У гэты час, у вересні,
З польскіх турмаў выйшла шмат людзей. Лян Саковіч, там, это, Баранович, яны прыехалі, Вітаўт Тумаш, яны прыехалі ўсе ў Менск і взялі ўладу ў свае рукі. Я размаўляў з тымі людзьмі, якія ў той час жылі, якія гэтую ўладу бралі. Як вы бралі гэтую ўладу? Ну, пагаварылі з немцамі, адпаведна, прыйшлі і проша пана вон, каленам пад адно месца і выкінулі проста на вуліцу. Отак трэба браць уладу. Гэтыя беларусы, якія з турмаў прыйшлі тых самых, яны павыганялі тых маскалёў усіх, вось, узялі ўладу і пачалі з чаго? Пачалі прыборка вуліц, это ж бомбілі там шклы, далі забеспячэнне людзей, каб было з чым есці, узялі на сябе ўсё пытанне адміністратыўнае. Вот бальшавікі іх называлі калабарантамі. А это палітыкі, якія вярнуліся з турмаў. Яны ўзялі ўладу, каб ратаваць свой народ. І яны яго ратавалі. Больш таго, гэтыя людзі, якія вярнуліся, яны арганізавалі незалежніцкую партыю. Это вядомая ў гісторыі партыя, пра яе пісалі. Ну, але я меў шчасце размаўляць з сябрамі гэтай незалежніцкай партыі, якія яшчэ жылі у гэтыя гады, як я быў у эміграцыі. Значит, незалежніцкая партыя мела такую структуру. Она была легальная. Куба ее признавал, и немцы признавали. И была нелегальная, она была тайная. Были две структуры. И та, якая была тайная, яны мелі свою агентуру нават у партызанах. Ёсць многія рэчы, звязаныя з палітыкай, забойствамі, якія я ведаю, але я пра гэта яшчэ не буду гаварыць і пісаць, бо это справа звязана з жыццямі людзей. Так вот, эта незалежніцкая партия ставила задачу дапамагаць беларускаму народу, стварыць беларускае войска, стварыць беларускую школу, вот, і змагацца з бальшавікамі. І яны гэта зрабілі. І тут, як кажуць, не было шчасця, няшчасце дапамагло. Добра, што, добра это я бяру ў двукосці, але ў пэўнай ступені гэта можна сказаць, што з цывільнай адміністрацыі ў Менску быў Вільгельм Кубе. Кубе – гэта чалавек, трошкі скажу пра Кубе, які нарадзіўся ў евангельскай сям'і. Ад нараджэння, ад дзяцінства, ён быў веруючы чалавек. І потым, калі ўжо паявіўся Гітлер, усё ён уступіў у тую самую гітлераўскую партыю і пераследаваў габрэяў. Быў антысемітам, прыняў такую пазіцыю. Гітлер яго заўважыў, прызначыў яго ў Прусію, губернатарам, так сказаць, гауляйтарам. І ён там зрабіў цуд. Прусія яна была неяк так збоку. Ён там арганізаваў, што ўся Прусія прагаласавала за Гітлера. Ён у партыю 1000 людзей прывёў. І Гітлер заўважыў Кубе. І ён быў ужо тады генерал-лейтенантам. Вось, атрымаў усе там пасады, арданы, ўсё, што трэба. Уступіў у СС. Вот. І быў такім чалавекам, якога ведалі ў гэтым эстэблімше гітлераўскім. У яго здарылася такая бяда, што гэты Кубе заеўся ў канфлікце з Марсіным Борманам. Ведаеце, хто такім быў Борман? Это правая рука Гітлера, ён якраз складаў усе тыя планы, як вынішчаць народы, як Уберменш будзе паяўляцца. Вот. І быў яшчэ там такі адзін мэр Берліна, пра яго не буду казаць. Словом, у іх узнік канфлікт. У гэтым канфлікце перамог Борман. І Куба страціў усё. І генерал-лейтенанта адабралі ад яго, ўсё ад яго адабралі. Всё. Толькі не пасадзілі, не расстралялі. Таму што Гітлер усё ж такі памятаў дабро, трэба сказаць. Кубе па сваей, калі ён ужо быў малады, ўсё, ён быў літаратарам, ён пісаў п'есы, пісаў вершы. І для многіх, можа, будзе цікава, што ён на нямецкай мове пісаў вершы патрыятычныя за Беларусь. У кніжцы, я тут яе не прывёз, на жаль, гутаркі з Антонам Шукілойцем, я гэты верш прывожу на нямецкай мове. Пераклад быў зроблены таксама. Так вот, гэты чалавек, ён, пэўнага ўзроўню
які, ну, рано ці позна павінен быў уступіць у канфлікт з той палітыкай, якую праводзіў Гітлер, хоць Гітлер яго ахоўваў. І от калі гэта здарылася сітуацыя, ён перамяніўся на 180 градусаў. Ён выйшаў з СС, публічна выйшаў, і ён пачаў варагаваць з СС, пісаць усякія, так сказаць, так, на іх. І тым не менш, у верасні 41-го года Гітлер з небыцця прызначае яго гауляйтарам у Мінск. І немцы адразу зашевеліліся, што Гітлер падняў вот такого чалавека. Больш таго, это, я кажу, дакументальна я гэта не бачыў, але тыя людзі, якія былі побач з ім, там шуківаюць, усё казалі, што сітуацыя была такая, што калі была ўзята Масква, то Вільгельм Кульбе быў бы гауляйтарам Масквы і, можа быць, нават усёй усходняй правінцыі. Значыць, Гітлер на яго ставіў. Што рабіў Кубе? Ён, дарэчы, быў жанаты на актрысе, якая іграла там роль у яго спектаклі. Гэта таксама мела значэнне, бо гэта все-таки быў развіты чалавек. Так вот, ён, калі прыехаў, першае, што ён выдаў дэкрэты, адкрыццё беларускіх школ. Ніякой рускай мовы ў школах, ніякой расейшчыны. Это першыя дэкрэты Кубы. Вот. Немцы прыводзілі такую палітыку, што школы павінны быць спецыфічна, як профвучылішчы ўсё роўна. Што там трэба ведаць табліцу множання, там лічыць да 100 і так далей, і вучыць і нешта там такарную справу ведаць, ці там што-небудзь. Але беларусы, вот тыя, якія вярнуліся ў незалежніцкая партыя, яны зрабілі тое, што ўсе школы былі агульнаадукацыйныя. І дзеці нашы атрымлівалі поўную адукацыю. Куба ўсё ведаў і глядзеў праз пальцы. І ён глядзеў праз пальцы на гэта ўсё. Больш таго, у гэты ж час тыя людзі, якія вярнуліся тады з турмаў, Франц Кушаль, напрыклад, яны арганізавалі афіцэрскую школу. У гэтай афіцэрскай школы было выхавана 500 беларускіх афіцэраў. Яны потым сталі асновай БКА, асновай беларускага войска, Барыс Рагуля, усе яны былі у гэтай школе. Кубе гэтаму дапамагаў. І заканамерна ўзнік канфлікт паміж Кубе і СС, таму што галоўную сілу прадстаўляў СС. І СС тады ў Менску кіраваў такі Курт Готберг, брыгадны генерал. І ўзнік канфлікт. Быў такі Штраух, это кіраўнік СД, это паліцыя СС. Так вот, гэты Штраух займаўся расстрэлами габрэяў. Уявіце сабе, што за 2 месяцы гэты самы Эдвард Штраух расстраляў 50 000 габрэяў. Вы уявіце, калі я займаўся курапатамі, ведаю гэты канвеер, таму што яны б, можа, мільёны расстрэлілі, але ж праца такая, колькі не маглі ў дзень прывезці, колькі расстраляць, колькі патронаў, усё, вот у чым справа. Так вот, ён у красцянстве расстраляў столькі людзей. Кубе выклікаў этого Штрауха да сябе, хаця ён быў адміністратар цывільны, і разнёс. Нават яго не запрасіў сесці. Назваў яго крывавым мясніком. Таму што на якой падставе вы? Хаця ён ведаў, што это ідэя Гітлера, ўсё. Тым не менш, ён яго разнёс. Як павінна была адносіцца СС да Кубы? Узнік канфлікт. Як гэты канфлікт адбываўся? Значыць, Кубе выступаў, разнёс за расстрэл габрэяў, ён выступаў супраць расстрэлаў габрэяў. Куба – гауляйтар Беларусі, як кажуць, пратэжэ Гітлера. І Готберг і вся эта публіка эсэсаўская яго называлі юдафілам. І фактычна ў гэты час паставілі задачу, каб неяк яго прыняць. Ён ім перашкаджаў. І вот гэты Куба дамогся таго, што ён з аўстрыйскай турмы
вызваліў аднаго свайго знаёмага, піяніста, габрэя, перасяліў яго ў Мінск, і ў яго на кватэры гэты піяніст іграў яму Вагнера. Яны слухалі музыку. Габрэй. Ён робіў такія, публічныя, паказваючы той Готбергу, што плевал я на вас, так сказаць. Вот он выклікаў той яўрэя, і все. І нічого не маглі зрабіць. Ліна, это яго, Аніта, это жонка яго, яна пасылала служанак, якія у габрэйскае гето насілі прадукты. У тым ліку памаранчы, все, чаго там, уявіце сабе, там людзі галадалі. Вот факты, якія нідзе ніколі не былі ў савецкай там істарыяграфіі, ці што не было. Но это факты. І гэта адзін момант. Як адносіўся Куба? Куба да беларусаў даваў ім поўную дарогу. Вось і таму былі створаны афіцэрскія школы, самапомач была створана. Вот. І самапомач не толькі, як кажуць, матэрыяльна там себе падтрымлівала, але сяляне прасілі зброю. Таму што бараніцца трэба было ад партызан. Партызаны ў пэўных раёнах былі страшнейшыя, чым немцы. Спаливали вёски, все это была специальная политика, забить немца каля вёски, немцы приезжали, спаливали вёску, все это вядома было. И гэта шла борьба. И наши белорусы опирались на Кубы, а Куба конфликтовал за тым Готбергом. Гэтым займалася першую чаргу незалежніцкая партия. У незалежніцкай партии была такая фигура, скажем, як Вячеслав Родька. Вячеслав Родька – это беларус. Ён быў афіцерам у польскім войску, малады чалавек. Ён трапіў у палон з 39-го года, сядзеў там год ці колькі ў концлагеры нямецкім, потым удалося яму уцячы з этого концлагера. Ён уцёк у Беларусь і быў бургамістрам горада Віцебска, і быў сябрам незалежніцкай партыі. І засталіся, это канкрэтна я гаварыў з людзьмі, якія былі на тым сходзе. І Родька расказваў аб тым, што нясе фашызм, што нясуць гітлерызм. Коротка, ён прысутнічаў, як расстрэльвалі габрэяў у Польшчы, і кажа, гэта ўлада, гэтыя немцы, яны знішчаць усіх. Яны знішчаюць жыдоў, яны знішчаць нас усіх. Гэта нашыя ворагі. Мы павінны з імі змагацца, і мы павінны, незалежніцкая партыя, дапамагаць захоўваць жыццё габрэям. Вот такую задачу ставила незалежніцкая беларуская партия. И это факт гістарычны. Вот. И что робила незалежніцкая партия? Яна мела своих людей у гебіцкім камісарыяце. У гебіцкім камісарыяце працавала шмат габрэяў, і Куба гэта ведаў. И вот праз гебіцкі камісарыят сябры незалежніцкай партии выраблялі арыйскія дакументы для габрэяў. Тым ліку з гета ўсё. І потым, калі яны атрымлівалі гэтыя дакументы, што яны не габрэі, так, арыйцы, яны ішлі ў партызаны, уцякалі ў партызаны. І, як правіла, таму што выхаду ім не было. Гэта пытанне, і паўтараю, для нас это важна, каб паказаць не то, што нашыя людзі на высокім гуманістычным узроўні былі, наша палітыка была на такім узроўні. Людзі палітычна асэнсоўвалі, нацыяналісты, яны палітычна асэнсоўвалі, што трэба змагацца з фашызмам, ратаваць гэтых людзей, і трэба іх выкарыстоўваць. Значыць, адзін з вядомых такіх людзей, пра Юліяна Саковіча это напісана, дарэчы, трошкі скажу. Найбольш такія набліжаныя былі да Кубы, это Юліян Саковіч, ён кіраваў паліцыяй у Менску, беларускай. Вот. У советской историографии это враги, там все там они знищали, все это. Слухайте, вселяк было. Было и так, было и гэтак. Але тут была задача поставлена такая, ратовать свой народ. Ермаченко. Іван Ермаченко при Кубе створив Раду даверу. І меў вялікі ўплыў на Ермаченко. І калі Курт Готберг і все там писали доносы Гіммлеру про Кубы, то яны говорили аб тым, што ён трапіў пад уплыў беларусаў, пад уплыў Ермачэнкі. Это сапраўды так было. Ермаченко
мог уплываць на Кубы, стварыўшы пры ім раду давера, ну, як кажуць, якія, ну, давалі нейкія там аналіз, нейкія парады. Хто такі Ермаченка? Ермаченка – гэта дзеяч Рады БНР, гэта дыпламат. Ён быў паслом, здаецца, ў Турцыі, можа, я зараз памыляюся, здаецца, ці ў Турцыі, так. Ён быў паслом у Турцыі, гэта вопытны палітык быў. І вось гэтыя людзі, і вот гэтыя людзі выкарыстоўвалі Кубы, яны цудоўна разумелі, што такое немцы, яны іх выкарыстоўвалі для свайго народа, каб ратаваць свой народ, каб ствараць сваю армію. І усякімі сродкамі супраціўляўся Готберг і вся эта вот эсэсаўшчына, каб не было беларускага войска. Але калі ўжо падыходзілі рускія пад Беларусь, яны пайшлі на это. І была створана беларуская краёвая абарона. 39 батальёнаў і один эскадрон, конны эскадрон, якім кіраваў Барыс Рагуля, 160 коннікаў. От што было. Это все было беларускае. І вот тут узнікла цікавая рэч, якую я хачу расказаць, таксама з гледзяшча нават на сучасны час, на нашу ментальнасць, на нашу псіхалогію, якая з аднаго боку такія палітыкі, масцітыя, як вот Ермаченка, яны ўсё разумелі, яны маглі Кубы кіраваць, а з другого боку рабілі дзіцячыя памылкі. Вот адна з іх такая. Ну, убачылі, што ідзе ўсё добра, тут ужо, значыць, і Куба, і школа ствараецца, ўсё тут, і у Люфтваффе там пачалі набіраць беларусаў, а беларусы з вялікай ахвотай, калі быў аб'яўлены, значыць, набор у Люфтваффе, то столькі беларусаў было. Хацелі, значыць, на самалётах лятаць, граміць бальшавікоў. Вось. Так вот, тады вырашылі, ну што ж, трэба нам падумаць, якая будзе будучая Беларусь. Вот. І зрабіць гэта пэўны дакумент, дамовіцца з немцамі. Всё. Вот. Куба вельмі прыхільна ставіўся, вершы пісаў. І вот Ермаченка, Юліан Саковіч, яшчэ там група, напісалі, ну, кшталту нашай вот праграмы «Вольнай Беларусі». Якая павінна быць вольная Беларусь, разам з немцамі. Значыць, гэта павінна быць незалежная дзяржава, саюзнікі з немцамі, якая будзе развіваць там сваю культуру, той. Зрабілі вот такі дакумент. І панеслі, і паклалі на стол Кубы. Ну, натуральна, пачытаў Куба, это ж немец, это ж фашыст. Вот, натуральна, пачыталі там яшчэ астатнія і паглядзелі і думаюць, так тут зусім нешта не тое, яны думаюць. І тут жа быў загад аб арышце, Юліяна Саковіча забілі, выкарысталі забойцу, у Лідзе яго забілі, выкарысталі забойцу, вядома, каго яны выкарысталі, не буду казаць. А Ермаченку павінны былі хапіць і ў канцлагер. Ермаченку папярэдзілі, ён быў чалавек багаты, меў там грошай, ён нейкім чынам там адкупіўся і ўцёк у Прагу. У Прагу яго ўзялі гестапа, ўзяла пад кантроль, пад ахову. Вот. Значыць, чаму я вам расказаў гэты выпадак? Это трэба быць звышнаіўнымі палітыкамі, каб пры немцах, ведаючы іх, пісаць праграму і даваць немцам, што мы будзем разам з немцамі тут это нешта існаваць. Хаця план Боровна быў увогуле вынішчыць усіх беларусаў, пакінуць 25% і нямечыць. Вот. Так вот, это, значит, з одного боку вот такие моцные политики, з другого боку такий гуманний народ і наївність. Эта наївність у нас, видать, у п'яті сидить, а може увогуле у криві. Ми зараз такі самі. Вот. Ми живемо у час хлусні. Що тільки ви не читаєте у ваших телефонах, яку тільки хінею там не говориться. І большиня білорусів этому вірять, 100 раз їх обманують, 100 раз їх там некая Света нечто скаже, і этому вірять без конца вірять. Слухайте, так вот гэта ў прыродзе відаць. Вот гэтыя басцітыя палітыкі думалі, што з немцамі можа быць вольная Беларусь. Вот, потому что то, што яны рабілі, яны думалі, што яны немцаў выкарыстоўваюць, а немцы думалі, што мы іх выкарыстоўваем. І на самай справе было б так, каб немцы перамаглі, ніякай вольнай Беларусі не было. Будьце спакойны. Нічого б не было. Вот, таму гэта была ігра не на жыццё, а на смерць.
І сапраўды тыя, хто памыліўся, яны панеслі смерць. Вот Ілья Насаковіч это быў вялікі дзеяч. Ну, просто забілі не аднаго яго. І Казлоўскага там забілі потым. Ну, шмат было. Ну, яшчэ, можа, вам раскажу некалькі гісторый. Таксама вот эту габрэйскую тэму закрануў. Это звязана. Чаму я вам рассказываю? Бо я рассказываю только то, что я бачыў, і то, что я чуў з першых рук. З першых рук. Это не легенды. А з тымі людзьмі, якія удзельнічалі ў гэтым, я меў гаворкі. Вот, про некоторых писал. Так вот, Кубы решили звести с твару земли. Курт Готберг и его там командовался. Некалькі раз пробовали его забить, и ничего не атрымлівалася. Найбольш гучны быў выпадак, калі замінавалі ў тэатры Янкі Купавы, тады это быў драматычны тэатр беларускі, падклалі бомбу, і бомба ўзарвалася на мінуту пазней. Куба пайшоў раней часу. Бомба ўзарвалася, там былі дзясяткі забітых, вельмі моцная была бомба, у тым ліку сын Наталі Арсеньевай загінуў, вядомая гісторыя рэч. Потым яшчэ раз было некалькі такіх спроб, таксама неудалых. Адну спробу я ў Варшаве расказваў, бо яна эксклюзіўная, можа я вам паўтару тут. Значыць, быў у нас у фронте. Фронт складаўся з сойма, і былі рады, это раённыя арганізацыі, і былі суполкі. Так вот, старшыня адной з мінскіх радаў быў такі Пётр Пётрович Шашкіль. Выдатнейшы чалавек. Свядомы беларус, арганізатар хорошы, ўсё. І ён быў адпраўлены ў ГУЛАГ разам з мамай, калі яму было 2 месяцы. Маму арыштавалі, завезлі ў ГУЛАГ, яго асобна 2-месячнае дзіця, а маму асобна. І маме давалі магчымасць карміць дзіця раз на дзень. І ён выжыў. І быў у нас дзеячом Беларускага народнага фронта. І толькі у 1998 годзе атрымаў рэабілітацыю. А так ён быў враг народа. З 2 месяцаў. Чаму ён туды трапіў з мамай? Яго бацька, таксама Пётр Шашкіль, быў бургамістрам горада Баранавіч. Уваходзіў у незалежніцкую партыю, это быў свядомы беларус. Так вот, гэты Шашкіль папярэдзіў пра чарговае забойства Кубы. А планавалі яго, спецыяльна зрабілі паляванне ў Налібокскай пушчы, павінны былі туды прыехаць, туды ўжо партызаны пераслалі, дарэчы, гэтага Кірыла Арлоўскага, гэтага бандзюгу бальшавіцкого, так, і яны павінны былі яго там прыстрэліць. І паколькі Куба быў папярэджаны, ён проста адмовіўся, не паехаў туды, завярнуў назад. А астатнія, што паехалі, там загінула некалькі немцаў, таму што, але Куба там не было. Ну і некалькі такіх яшчэ было выпадкаў. Ну і калі ўжо немцы дапялі, тады, калі падключылі бальшавікоў, калі партызанаў падключылі, самі эсэсаўцы не атрымлівалася. В 1943 годзе Сталін выдаў указ аб забойстве Куба. Цяпер паглядзіце, Куба кіраваў цывільнай адміністрацыяй. Так? Ён не займаўся ні знішчэннем нічога. А Готберг і Штраух – это бандзюгі, якіх трэба жыць са свету. Але Сталін дае ўказанне знішчыць Кубу. Таму што сталінская палітыка за часы вайны была такая – выкарыстаць вайну, каб вынішчыць беларускую нацыю. І гэтым яны займаліся. Это дакладна вядомая. З некаторымі людзьмі, з партызанамі, з падпольшчыкамі мінскімі я асабіста размаўляў в 60-х годах. Не буду падрабязна казаць, але сутнасць была такая, што трэба было, канкрэтнае заданне было партызанам, а партызанскі штаб быў створаны ў Маскве, это створана НКВД, это вы ведаеце. Так вот, канкрэтнае заданне было спаліваць хорошыя дамы, спаліваць школы, знішчаць матэрыяльную аснову нацыі. І гэта рабілася. Тым больш, калі каля вёсак забівалі немца, это была палітыка НКВД.
Бо яны ведалі, што як толькі будзе забіты немец каля вёскі, то немцы спаляць эту вёску разам з людзьмі. І ў Большыня была вот такая правакацыя. У Большыні-то рабілі спецыяльную правакацыю, каб вынішчаць людзей, вынішчаць будынкі, вынішчаць усё. Калі ў 45-м годзе, ці ў 44-м, Сталин приезжал в Минск, ни газеты про это не писали. Ніякай інфармації не было. Але я ведаю эту інфармацію по людях, які тады былі ў Менску. То было... Сталин поглядел, советская авиация разбомбила Минск, это же не немцы разбомбили. И кажется, что, все разбито, надо бы налоги снять. А Пономаренко, який був тоді керівником штабу партизанського руху, це, як кажуть, бандита з бандитів, який ставив задачу Янку Купалу розстріляти. Вот это вот Пономаренко. И он сказал, выдержим, Иосиф Виссарионович, выдержим. Вот так выдерживали. Это в наступной теме, я про это расскажу. Вот. Так вот, и коротенько про Кубы, значит, коротенько про забойство. Значит, подослали своих немцы, мели свою агентуру в партизанских отрядах. И они нашли контакт с НКВДистами. НКВДисты выделили такую Черную Марию, это Осипова так званая, так? Эта Черная Мария, нашла такую Мазанек, она уборщицей працавала при советах. Яе примусили, копия взяли там, у Покаевки до Кубы, она працавала там вельми строгая была система, она не могла заходить на вот у покоя, где был Кубы. Но тем не менш, яе примусили альбо смерть, альбо понесла мину. Она понесла мину. Вот. И Ахова была попереджена эсэсовская, все, каб яе пропустили. Там же у всех обшукивали все, а яе пропустили. Как быццам там. Вот. И дали магчымасць нават там, что она в покой зашла, все. Вот. И она взорвала это. Вот. Так вот, это след, это фактично зрабил НКВД. Вот это Осипова сыграла великую роль. И она, по-моему, только у двух... Недавно она вот померла. Бо калі курапаты былі адкрытыя, і калі ставілася пытанне прызнання тых курапатаў, была створана камісія туды, Быкаў увайшоў, все, то найбольш яра выступала Осипова, что это все неправильно, это тут что-то придумано, это советская власть боролась, такое вот. Вот такие люди были, як кажу, до апошняга часу. На іх няма дзе печатки ставіць, у іх, як кажуць, і нос у крыві. Вот. Так вот, калі СС сконтактавалася з НКВД, тады забілі Кубы. І стаў Готберг. Астатняе я ўжо гаварыць не буду. І цяпер я тут закрануў пытанне трошки про партызанку. Трошки я ўжо гаварыў, але сутнасць сапраўды тая, што многія населеныя пункты, там, дзе была эта партызанка, НКВДисты, потому что ситуация была такая. У 41-м, 42-м году фактично организовались партизанские отряды, организовалось Менское подполье, а я говорил с менскими подпольщиками непосредственно, якія там были. Я в институте, у нас працаваў человек, там с медалями приходил. Я ведаю это знутры, як было, и он мне рассказывал. Так вот, гэтыя партизанские отряды першие узначаліві беларусы, беларускія камуністы, все. Тады ў 43-м годзе, калі быў гэты загад Сталіна аб усім, тады былі прысланыя НКВДисты, камісары, і была задача знішчыць тых беларускіх кіраўнікоў партызанскіх. Вельмі шмат партызанскіх кіраўнікоў былі проста забітыя. Былі выпадкі, я ведаю гэтыя выпадкі, калі проста выводзілі перад строем і расстрэльвалі камандзіра, абвінаваціўшы яго ў нечым. Все маўчалі. Вот. А были выпадки, что посылали недзе на некое задание, там, помираю и так далее. И все это потом верхушку партизанского руху захопила НКВД, российская, присланная из Москвы. И вот тут они пожили оживлять вот ту политику, что я казал, знищение там этих домов, все. И самое гнусное, что отбылось, значит, Сталин зразумела, чаму ён выкарыстоўваў гэта для войны, але ён яшчэ баяўся, што
сотні тысяч жа партызан, і калі імі не кіраваць і пакінуць камуністаў беларускіх кіраваць, это ж сіла, яны ж узброеныя. І таму трэба было зняць вярхушку, паставіць НКВД, маскалёў, і гэтых салдат ужо беларускіх партызан выкарыстоўваць як авешак. Так вот, гэтая верхушка НКВД с 1945 года пришла до улады в Беларусь. Вот это все до конца до середины 60-х годов кировали вот гэтые партизаны, вот это НКВДисты, это вся эта публика, все эти козловы, что покинули по себе все эти книги, вспомины эти варьяцкие. Вот. И они знищили школу белорусскую, они знищали культуру, они хотели забить купалу вот этой Пономаренко. Вот. Вот пакуль гэтая вот катэгорыя неяк не адышла, і калі была хрушчоўская адліга, яна супала якраз, што гэтыя ўжо партызаны, яны ўжо адыходзілі на пенсію, там ужо неяк. І, бо пакуль гэтыя людзі, якія выхаваны не на малаку, а на крыві, пакуль яны былі, нічога не зробіш. І это вот 60-е гады супала, і адліга, і новае пакаленне нарасло ўсё, і гэта вельмі важна для нашай культуры, это 60-е гады. Вот что коротенько про партызанку. Ну, не буду там рассказывать все те выпадки, якія люди рассказывали, все это такі фольклор. Ну и наступное. Что тут написано? И что так само, ну, вы можете знать по неких писаннях неких там доследчиков, але в основном я это читал, все это ерунда. На этом писали там всякие диссертации, там политика советской власти там в годы там третьей пятилетки там. Это все антинаука. Так вот, колхозы, как селяне казали, у нас организовывали 49-50 год. Я уже в 51-м пошел в школу, на вот в 60-м. Я ўсё гэта бачыў, я ездзіў разам з дзедам, я ўсюды быў, як это рабілася, што ўтваралася, як утвараліся гэтыя калгасы. Но я вам скажу, конечно, это удар по нацыі быў такі моцны, што гэта, ну, не знаю, можна назваць нейкім потопам. Бо фактычна было знішчана сялянства, притым нацыянальны удар быў вельмі вялікі зроблены, цэлае пакаленне. Што адбывалася? Ну, не буду... Ад людзей адабралі ўсё. Аддалі ўсю зямлю, ўсю вупраж, коня, ўсё. Пакінулі курэй, там свінчо адно, корову можна было пакінуць. І ўсё абрэзалі, як кажуць, па вокны. Потым далі па 25 сотак для выжывання. Пайшлі ў калгасы. Я ўсё там наздараў, як коней здавалі, як людзі, але не буду это рассказывать, это цікава для літаратуры. І вот пачаліся гэтыя калгасы. Людзі павінны былі хадзіць у калгас, кожнаму налічалі працадзень. Так? Павінен быць адпрацаваць столькі-то працаднёў. Людзі працавалі цэлы месяц, і колькі людзі атрымлівалі на працадзень. Гэта да сярэдзіны 50-х гадоў так было. 20 копеек. 20 копеек, так? И 600 грамм жита. Все. 20 копеек сталинских – это 2 копейки советские. Коли перевести на американские, это приблизно 2 центы. За 2 цента в Америке ничего не купишь. Абсолютно. И за 10 не купишь. Вот. Так вот, такая была история. И люди так жили, атрымлівалі вот за месяц, это за день атрымліваў 20 этих копеек, 2 центы, 600 грамм жита, за день працы селянской. Працавалі люди добра, потому что они не могли дрэнна працаваць. Ну так прыучаны. Потым до 1964 года калгаснікі не атрымлівалі пенсии. Состарился, говорю, все, живи як хочешь. Только с 1964 года была введена пенсия 12 рублей в месяц. Тут, кто памятает Советский Союз, 12 рублей, ну, это, может, не знаю, может, $10 приблизно так, а может, менее. Вот.
Вот такая была сістэма. Ну і што? І гэтыя людзі, яны не мелі ніякога сацыяльнага права, бо ім не давалі пашпарты. І от уявіце сабе, ад людзей забралі зямлю, прымусілі іх хадзіць на эту паднявольную працу, плацілі ім сімвалічна грошы, якія не грошы, не давалі ім пашпарты і не давалі пенсіі. Ну то рабы у Персии и у старожитной Греции жили значно лепей. Это страшнее, чем рабство было. И вот так жили люди. Но слухайте далей. Якія вынікі былі з гэтай палітыкі для нашего народа? Першы вынік маральны. Люди пачалі красці. Пачалі красці, бо выхаду няма. Не украсці ў гэтым, яны рабілі там, буракі палолі, ўсё, а ноччу кралі. Таму што выжыць трэба было. Ksiądz гаварыў, маце право, dlatego, że wszystko ziemię od was odebrali i to jest wszystko wasze, możecie kraść. Нават ksiądz такое казаў. Слухайце, ну гэта супярэчыць, як кажуць, і рэлігіі, але гледзяшча сацыяльна тут некая ёсць вар'яцкая праўда. Вот. Значит, людей привучили красть, что красть можно. Так вырастали детки вот такие, что дорослые я не разумели, что ну, это дрэнна мы робим, ну як же. А вот гэтые вырастали. И это стало натурально, ну можно украсть. Все. И вот это колгасный увесь это вот, как кажуть, элемент, и они вот такие. Вот это все зробила коллективизация. Вот это крадеж. Это абсолютно моральная такая з'ява. Она разбурала особу, потому что это ну, основа особы. Не можем поважать чужую уласность, поживать чужое добро. Вот. И это все знищалось. И наступное, это уже характерно для нас, только для белорусов. У 1939 году пришли большевики, но там частка паўцякала, там асадніка, ўсё, і так далей. Потым адбыўся народны сход тут у Беластоку, у Вільні. Вільня было 110 тысяч насельніцтва. На сход з'явілася 70 тысяч. Все прагаласавалі, што значыць, далучэнне да савецкай Беларусі. Ужо там прыязджалі ўжо дзяржаўныя установы, савецкія пераехалі ў Вільню, бо сталіца павінна была быць. Ну, ведаліся, чым кончылася. Тое саме з Беластокам было, тое саме потым з сталечнікамі, ўсё. І вось гэтыя калгасы. І ў 45-46 годзе была першая рэпатрыяцыя, это па ініцыятыве польскіх, савецкіх ужо ўлад, палякаў у Польшу. Пераехала, ну, некалькі сот, вельмі мала. Таму што усе людзі у дамавых кнігах былі беларусамі. Як сельская гаспадарка вот пры саветах была, ну, людзі мелі, пры Польшчы мелі пашпарты. Там было запісана хто. Где-то 30% вот з тых яны былі запісаны беларусамі, так? Потым у дамавых кнігах записывается, что ты маешь, колькі курей, колькі у тебе яблонь, колькі ці маешь корову, все это записано. И дамавыя книги при советах, яны обновлялись кожныя 3 гады. Ходили, обновляли. И люди писали, до якой нации он относится. Так вот, у дамавых книгах 45-46 год все белорусы. И когда объявили репатриацию, то кто хотел поехать, начальство скажет, а як ты поедешь? Ну ты же не поляк, ты же белорус. И из этого ничего не отрымалось. Ну, невеличкая была репатриация. У часы Гамулки, 55 год по 58-9, была другая репатриация. И вот тут люди, которые уже были в колгасах, яким не было выходу, это же на моих вачах было. Это масса людей, колейки стояли на выезд у Польшу. На выезд у Польшу. Те, кто в паспорте был записаны белорусами, они никак не могли уже выехать. Они хотели выехать. Далее, у домовых книгах записаны белорусами.
І тады з польскага боку была паднята пытанне, што галоўнае ж не тое, што некалі ў пашпарта, галоўнае, як чалавек сябе засведчыў у дамовой кнізе. І перапісывалі гэтыя кнігі. І яны былі перапісаныя, і сотні тысяч выехала беларусаў, цэлыя вёскі суседзяў нашых, я ведаю, гэта яны не бум-бум па-польску, але яны не маглі ў гэтым рабстве ўжо быць. Вот гэтыя калгасы, гэтае рабства выгнала людзей з Беларусі. І мы страцілі вельмі шмат людзей. Больш таго, масы людзей у дамовых кнігах пазапісваліся палякамі, паўтараю, паняцця ні адно слова па-польску не маглі, бо яны хацелі выехаць адтуль, бо у Польшы давалі на нямецкіх тэрэнах, давалі зямлю, давалі ўсё, нейкія перспектывы мелі людзі. Вот что такое коллективизация в Заходней Беларуси, что такое калгас. Як яна ударила по морали, по национальной сведомости, по социальным узроўні, вот, и по всей нашей нации. Фактично, тое пакаленне, якое мы по сённяшні дзень яшчэ, як кажуць, пікаем вот гэтай калектывізацыі. Бо это сур'ёзна, мы просто, як кажуть, думаем, чаму-то такія людзі, вот, адкуль называем іх саўкамі, таму што яны 3 пакалення жылі пры саветах. І гэта ўжо ў сведомасці вырасла. І цяпер пераламаць эту сведомасць, это павінна не на ўзроўні ідэй, а на ўзроўні пэўнай сацыяльнага жыцця. Калі была вольная Беларусь, былі беларускія школы, была беларускае тэлебачанне, ўсё было, не трэба нічого вучыць. Пакаленне вырасла б нармальнае. А які стан цяпер, вы ведаеце, это працяг Савецкага Саюза, толькі горшы варыянт. Ну і што тут я яшчэ мог бы вам расказаць пра абарону Менску. Значыць, Менск, даволі значны ў беларускай культуры горад, лічылі там сталіцай правінцыі пасля Вільні. І ён вельмі цікавы горад у архітэктурным сэнсе, ён вельмі добра збалансаваны архітэктурна, цікавыя помнікі, ўсё. І вот гэты горад в асноўным знішчылі бальшавікі. Іх была ідэалогія, это старьё, феадальная культура, там церквы, ўсё, яны шмат што паўзрывалі, шмат што пазнішчалі. Тое сёе засталося. Вуліца Няміга, там верхні горад, усё. І вот я у Менск прыехаў у 61 годзе, калі паступіў у інстытут, вучыцца, ўсё. І адразу я заняўся аховай, яшчэ студэнтам быў, помнікаў гісторыі культуры. Этой Нямігі, там, верхняга горада, там пісаў артыкулы, даследаваў. І доўгі час я тым займаўся і назіраў сітуацыю. Значыць, што адбылося? У 1961 годзе, калі я прыехаў у Менску было 600 000 чалавек. Праз 10 гадоў мільён. Значыць, это не натуральна горад дэмаграфічна вырас, это з вёскі пераехалі вот гэтыя людзі, якія былі ў калгасах, якіх не было нічога, якім казалі, што вы там у школах казалі дурны мужик, як варона, спецыяльна падбіралі такія, што з лапцяў выраслі, савецкая власть зрабіла Беларусь у 17 годзе, і гэтак далей. І нацыю зрабілі бальшавікі ў 17 годзе. Вот это пакаленне прыехала ў Менск, всё это было на маіх вачах. Змагацца за стары горад, за помнікі гісторыі культуры было немагчыма. Гэтая публіка, як кажуць, калгасная, яны першым чынам, чтобы гаварыць па-чалавечаскі надо, вот, не па-калхознаму, не па-беларуску, па-чалавечаскі надо гаварыць. Для іх горад быў абсалютна чужы. Яны не разумелі гэтай культуры. І калі зносілі, яны самі вот гэтыя вот былыя калгаснікі сядзелі бульдозерамі, зносілі гэтыя церквы. Это трагедия. Это трагедия, потому что мы знаем другие прыклады, калі не з калгаса людзі ішлі ў вёску, Чэхія. Карл Маркс напісаў, што Чэхаў уже не існуе, все, яны ўжо нямечаны, такой нацыі нема. Ён глыбока памыліўся. Вот. У 19 стагоддзі чэшская вёска пайшла ў гарады, но яны ж не з калгаса выйшлі. Это ж былі чэхі. І яны прынеслі ў Прагу, яна нямечана, Чэхія была нямечана сапраўды, яны прынеслі чэшскую мову.
І адраджэнне чэшскае пачалося ў гарадах, бо гарады сродкі культуры, дзякуючы вот гэтым чэхам-сялянам, якія перасяліліся ў гарады. І была тады всякая літаратура такая дешевая, вот это, ну, целая там дискуссия была. Она была на чэшскай мове. Спецыяльна пісалі гэтыя адраджэнцы. І калі ў 80-м годзе, 1880-м, гэтыя ўжо чэхі падняліся, рашылі пабудаваць сваё нацыянальнае дзівадла, тэатр нацыянальны. І збіралі па ўсёй Чэхіі грошы. Сабралі, пабудавалі. І адбываецца першы дзень, адкрываецца тэатр, прэм'ера, і тэатр згарэў. Датла. Напэўна, спецыяльна немцы падпалілі, не знаю. Факт то, што тэатр згарэў. Што робяць чэхі? У іх уздым адбудаваць. Яны за кароткі час, за год сабралі зноў грошы і хуценька адбудавалі. Цяпер гэты тэатр стаіць. Прывожу ізноў прыклады. Это павінен быць аналіз. Мы павінны разумець, што нам натварылі маскалі. Што стварыла вот гэтая калгасная вот сістэма. Яна нашымі рукамі знішчала нашу культуру, нашыя гарады. І я вам прывёў невыпадковы прыклад, як было ў Еўропе. Там не адбылося гэтага. Вот што я бачыў, што я ведаю, што я гаварыў з людзьмі, што бачыў на свае вочы. Таму з Менскам вельмі шмат прыйшлося, шмат што ўдалося. Нямігу нам не ўдалося, таму што знішчылі. І найбольш гэта знішчэнне пачалося тады, калі да ўлады прыйшоў Машэраў. Значыць, тут я, можа, на гэтым спыніўся, бо тэмаў вельмі шмат, і я не магу вас доўга трымаць. Машэраў прыйшоў у 65-м годзе. У 53-м годзе, каротенькі час там, менш года, сакратаром ЦК быў Зімянін. Это беларус, аршанскі такі. Ён паставіў задачу. ЦК кіравала ўсім. Першы сакратар ЦК – это вышэйшая ўлада. Паставіў задачу перавесці ўсё справаводства на беларускую мову. Всё па-беларуску, всё пераводзіцца. І ўсё было зроблена. І ўсё пайшло, ніхто ж не супраціўляўся. І імгненна яго забралі на павышэнне ў Маскву. Тады сістэма была такая, не увальнялі, не выганялі каленам пад это, не выстаўлялі, а бралі ў Маскву на павышэнне. Всё, ён пайшоў на павышэнне, а тут прыслалі другога. Праўда, другі таксама ім аказаўся не па зубах. Это Кірыл Трафімович Мазараў. Вот, ён падняў, ён стварыў нафтан. Это яго ідэя стварыць Новаполацк, дарэчы. Это ідэя Кірыла Трафімовича. Стварылі новы горад, стварылі вот эканоміку. Это ён зрабіў. І ўжо калі быў Хрушчоў, это быў 59-й год, здаецца, 40-годдзе БССР, то Хрушчоў сядзеў у зале, по-моему, это оперным тэатры было, а Мазараў выступаў па-беларуску. І Хрушчоў не вытрымаў і крычаў: «Что он там говорит? Ни черта непонятно!» Публічна крычаў. І потым на ступеньках універсітэта выступіў з разносам, значыцца, што надо прыйти к камунізму, к общечалавеческаму языку. Вы ведаеце Хрушчова, ён камунізм у 80-м годзе павінен быў пабудаваць. Ну і ўрэшце рэшт это кончылася тым, што Мазарава таксама прынялі, на яго месца паставілі Машэрава. Машэраў это, і зноў цікава ведаць, Машэраў паходзіць з евангельскай сям'і. Яго бацька быў баптістам, нават прэсвітарам быў. Это, напэўна, гісторыкі не пішуць это, но это было так. Вот. Ну, а кончылася тым, што ён пайшоў па камсамольскай працы, потым вайна, потым, значыцца, партызанскі атрад, КГБ, і в НКВД яго прызначыла ў 43-м годзе камісарам брыгады там адной віцебскай. Камісар брыгады – это палітрук, што называецца. Ніякай асаблівай ролі ў партызанцы ён не сыграў. Але калі ён стаў сакратаром ЦК, то яму быў зроблены культ. Партызаны былі ўсюль, партызаны песні спявалі Машэраву і так далей. З чаго Машэраў пачаў? Значыць, я коротко перелічу, таму што па маім аналізе Машэраў
для будучыні беларускай нацыі зрабіў больш шкоды, чым Лукашенко. І я вам это раскажу. Чым заключаецца? Таму што ён знішчыў тое, што павінна быць на стагоддзі. Лукашенко такога яшчэ не зрабіў. Хаця ён працягвае эту палітыку. Вот пачалося, значыцца, яго з таго, што трэба знішчыць Нямігу. Таму што Неміга наш пазор. Это яго словы. І вот это старье надо все убраць. І вот з гэтага пачалася барацьба. Са знішчэння старога горада. Я вам скажу, што тут атрымалася, што якраз я ў гэтую гісторыю быў блытаны, таму што я выступаў там сваімі, як кажуць, довадамі, ўсё, і ўрэшце падрыхтаваў ліст у газету «Правда» і пачаў шукаць, каб падпісалі інтэлігенцыя. Не падпісаў ніхто, толькі адзін мой сябра, Баразна. Яго забілі потым. Значыцца, гэты ліст пайшоў. Гэты ліст пайшоў у газету «Правда». Газета «Правда» – это вышэй ЦК была ў той час. І там быў рэдактарам Зімянін. Гэта надрукавалі. На 3 гады спынілі знішчэнне Нямігі. Хацелі знішчыць будынак тэатра Янкі Купалы. Вот гэтыя каласальныя будынкі, ўсё павінна было знішчана. Гэта ўдалося адбіць, дзякуючы Зімяніну, этой «Правде». Але ўсё роўно Нямігу потым знішчылі ў 72 годзе, а Лявона Баразну забілі. КГБ забіла. Вот. Потым, у 67 годзе, скажем, вот я потым скажу про 67. Тут самое важное, что дрэннае зрабіў Машэраў для існавання нашай нацыі. Першае. Зачыніў усе беларускія школы. У беларускіх гарадах ужо ў канцы 60-х былі зачынены ўсе беларускія школы. Все было зачынена. І пачалі закрываць у вёсках. Беларускія пісьменнікі пробавалі яму пісаць. Ён, адказ быў такі: мы не будем делать препятствия русскому языку. Вот гэта, прытым палітыка ішла гнуснейшым чынам. Вывучэнне беларускай мовы ў рускіх школах можна было, адзін быў урок на тыдзень. Але кожны мог адмовіцца, калі бацькі не хацелі. І адмаўленне ішло такім чынам. Это я сам бачыў такія дакументы, что лекар пишет, что этому ребенку нежелательно заниматься белорусским языком, поскольку у него ангина. Значит, белорусская мова уплывала на гланды, на ангину. И это документы были. И это не жарты, и все. Вот такая была политика при Машэраву. И он закрыл эти школы и, значит, нигде не давал махчимости. Вот при им белорусская мова была фактично даўно знижена. Сам ён быў настаўнікам, у яго быў не чыноўніцкі, яго быў такі больш-менш інтэлігентны выгляд. Ён кантактаваў з пісьменнікамі, конечно, па-рускі. Ён ніколі не зафіксавана за ўсю гісторыю нідзе, каб ён сказаў хоць слова па-беларуску. Ніколі. Лукашенко казаў, а ён не. Вот. Але ён пісьменнікам даваў кватэры, даваў нейкую магчымасць. І некаторыя пісьменнікі: о, Пётр Миронович, памог нам. Но это, вы разумеете, что за допомога. Их, як кажуть, купляли. Далее, вот это знішчэнне помнікаў Няміга. Тады ведаеце, што ў 60-х годах была нават церква 12-го стагоддзя знішчены. Гэта была яго палітыка мэтанакіраваная. Далей, вельмі страшная меліярацыя. Была створена адпаведная сістэма. Это савецкая сістэма. Як кажуць, спускаўся ліміт, спускаліся грошы, і гэтая каманда працавала. Асушылі Палессе. Што такое Палессе для Беларусі? Палессе, вот гэты арэал болот, ён ствараў мікраклімат для ўсей Беларусі.
Это вядома, хто займаецца прыродай, скажем, Ялта, там мікраклімат, вот именно дзе Ялта перад Айпетрай, все, далей другі клімат. Гагры, скажем, таксама, это зразумела, там мікракліматы, дзе робяць там, а для Беларусі вось гэтае Палессе, як кажуць, вялікае гэтае вот балота, яно стварала клімат. Утвараліся воблакі. У Беларусі заўсёды было так, прыходзіць, значыцца, зіма, выпадае першы снег, ён растае, потым мароз, зямлю замярзае, упадае снег, і да сакавіка, да красавіка ляжыць снег. Люты, вялікія гурбы, нацеліцы, все. Это вот кожная зіма была так, быў стандарт. Калі была васушана Палессе, все пошло до горы ногами. Гэтага мікраклімата больш нема. Больш што, прырода. Что такое болото? Болото – это как губка. Калі Припять разливалася, то таких великих разливов, как море было, все затопляли вёски, не было. Потому что вода шла в эту губку, в это болото, и болото это трымало, как губка, эту воду. Море не утваралася, просто болото больше насякнутое было водой. И потом это болото летом выпаралася, поступово, стварало это микроклимат. Што адбылося, калі засушылі балоты? Вялікія разлівы, затапляе вёскі, потому што вода у них што не трымае. Балота этого нема. Вырашылі, што неяк трэба стрымаць эту справу. І ў 80-х годах прынялі рашэнне зрабіць абвалаванне Припяці. Бульдозерамі ссоўвалі зямлю, там 100 метров рабілі валы, каб вода не выходзіла. Десятки помников археологии было знищено. Это целая проблема была. Вот. Теперь наконт того, что засталося. Вот некалькі метров торфу. Кожны год от 4 до 10 сантиметров зникае, ветер выдувае торф. И праз нейкі час гэта все кончится. Доходишь до синенького пясочку. На желтом пяску расце сосна. На синем пяску не расце нічога. И вот теперь есть уже дюны, есть уже, я кажу, элементы пустыни. И это пыльные буры на Палессе. Вот это, что зроблено, это на поколении. Это на поколении. Тое, что там гэты вот робіць цяперашні, многие речи, это все, я кажу, пройдзе. Это пройдзе, вырасце новое поколение, это все будет асэнсовано, это все вернется. А вот то, что зрабіў гэты вот с Палессем, это уже проблема. Это проблема экологичная, проблема сапраўды. Потому что, можно заболотить, але торф назад уже не вернешь. Это целая проблема для будущих поколений. Наступное. Выпроствование рек. Его новая идея. Слухайте, я в 60-х, 70-х годах я объехал всю Беларусь. И это душа болит, и людей душа болит. Просто речечки, они же вот так. Это, зразумеете, чему речка петляя. Усюди зробили канавы, выпростали, и вода сбегла, и все сохло. Притоки Іслачі там усюди, у нас там, потім заболочені там поплави, санажаті, все, і не висохли. Все, природа змінилася. Почала расти зусім другая трава, зникла риба. И самое главное, обнизился уровень грунтовых вод во всей Беларуси. Ці разумееце, што гэта такое? Узровень вод, пакуль што мы яшчэ, кажуць, асабліва гэта не адчуваем. Але, можа, гадоў праз 50, можа, праз 70, беларусы это адчуюць. Галоўным ресурсам зямлі будзе вода. Можете над этим думаць. Яна ўжо робіцца галоўным ресурсам. Падменска-мартазіянская вода, там никаких бактерий, это высший класс. За советами 60-е с бронспойтов машины мыли. Вот это артезианской водой. Советы про это не думали. А гэтая вода каштуе, кажут, бутылька воды больше, чем бутылька нафты. Ужо каштуе. Проблемы с Ираном, ведаете? Самая великая проблема, воды там нема чего пить. Потому что это дураки, якія аяталы, якія. Они там приняли проекты ненавуковые, там они думали, они осушили сам это Иран. И проблема там велізарнейшая. Вот. Так вот, гэта, что зроблено Машэравым, обнижение
грунтовых вод, выпростывание рек, так? А еще есть элемент. У польскім мастацтвазнаўстве гэта называется шпацение краю, разумеете? Так? Псаванне краю. Это значит знішчэнне вялікіх дрэў, знішчэнне прыгожых рэк, знішчэнне, вот, скажем, архітэктуры, все. Это был такі Клос, вядомы польскі архітэктар, ён гэта даследаваў, ён паказваў, як маскалі спецыяльна рабілі, каб край быў непрыгожы. А у бадыллях, у непрыгажосці цяжка жыць. Беларус хацеў, каб ён любіў прыроду, ён разумеў, ён вакол сябе рабіў хараство. Вось гэта і гэту палітыку многія не разумеюць, а маскаль, гэты вот ардынец, ён это разумеў. Вот яны гэта разумелі. Вы растлумачце мне, чаму Лукашенко пазнішчаў усе старыя дрэвы, ліпы ў Менску парэзалі. Ну чаму? Вакол касцёла у нас старыя вязары ішлі па 200 гадоў, паспілоўвалі ўсё. Чаму это робіцца? Ён сам не разумее, чаму это робіцца, но это робіць. Но гэта вот по польскай катэгорыі это шпацение краю, это стварэнне, это чалавек жыве ў непрыгожым асяроддзі. А ён это асяроддзе сам чалавек ствараў. Вот что значит мелиорация для нас, что мы отрымали. Это мало. Другое. Найбольш страшнае, якое ён не паспеў ажыццявіць, які часткова ажыццяўляе Лукашенко. У яго ўзнікла ідэя, падтрыманая ЦК КПСС, конечно, узбуйніць вёскі і неперспектыўныя вёскі просто знесці, таму што неэканамічна. Шмат вёсак, трэба дарогі, трэба тавары падводзяць, аўталаўкі, там магазины адкрываць. Трэба сабраць усіх у адным месцы, у вялікіх агламерацыях, так? А гэтыя вёскі знішчыць. І такім чынам, вот, ад Машэрава пашла ідэя неперспектыўных вёсак. Пачалі гэта ажыццяўляць. 60-х гадоў, з канца 60-х. Все это на маіх вачах. Як это рабілася? Рабілася так, неперспектыўным вёсакам абразалі электрычнасць, аўтобусы туды не хадзілі, аўталаўка не даходзіла, заставаліся там адны пенсіянеры і ўсё. Людзі мусілі ўцякаць. Ну, ім там дапамагалі пераехаць, а некаторыя ўпартыя старыя людзі, так як і Чарнобылем, заставаліся ў гэтых вёсках. Я быў у гэтых неперспектыўных вёсках, быў у чарнобыльскіх вёсках. Это тое самае. Это дзіч па знішчэнні нацыі было. І вот гэта першы сакратар ЦК, вот этой Машэраў, вот это все рабіў. Вы можете прочитать за 1964 год часопіс «Строительство архитектуры Беларуси». Вот. І ў гэтым часопісе пра гэта і далей шмат пісалася. У чым гэты план заключаўся? У Беларусі на той час, калі ўзнік гэты машэраўскі план, было 34 тысячи вёсак. Павінны былі пакінуць 9 тысяч, астатнія знесці. Это значит 70% вяскового фонда знішчалася. План не ўдалося ажыццявіць полностью. Яны пачалі, сотні былі этих вёсак неперспектыўных практычна знішчаны. Вот. Але не ўдалося, тому што это Советский Союз. Яны ж там і рэкі думалі паварачваць сібірскія, все, трэба было грошы, сродкі. А Москва, знаете, как-то не весьма. Вот. І таму до конца гэта не ўдалося ажыццявіць з і эканамічных прычын, но і з прычын других. Но теперь подумайте, что это за план. Это ж план вынішчэння нацыі. На той час. Что такое знішчыць вёску? Вот Чарнобыль показал. Это вся история, вся культура зникла. Все. Постоянное насельніцтва стварае культуру. Потому что яно передаецца. Все, кожнае дрэва, кожны камыш, кожная дарога мела свою назву, этнічная, топоніміка, ўсё ж было зафіксавана. Як толькі выселілі этих чарнобыльцаў, все. Там нічога, там это ўсё зникло. Весь этой плац знікае канчаткова. Я ходил в археологическую разведку, хожу по вёсках. Ну, такая Вязань была вёска. Это Навілейшчына, вядомая великая вёска. Там два церква, костёл, все. Вот, напевно, многие ведают это. И вот я заходжу перший раз, и мне треба до костёла дойти.
А ён аж на другім канцы аказаўся. І я пытаю аднаго другого, а дзе тут у вас, вы ўвязані, а дзе тут у вас касцёл? Я, да как-то не, да вроде бы где-то там. Я некалькі чалавек, 5 ці 6, я пытаў, ніхто не ведае, дзе касцёл. Людзі жывуць у мястэчку ўвязання, там 1500 там жыхароў, ці што. Потым я ўжо пайшоў, сам нашоў. У чым прычына? А прычына вось у чым. У часы партызанкі там было акружэнне немцы, і немцы вынішчылі насельніцтва. Оно было вынішчана. І ў гэтую вязанню ўсё прыехала новае насельніцтва. Беларусы. Але оно было прышлае. І вот яны прыехалі ў эту вязанне, яны нічого не знаюць. Яны нічого не знаюць. Дзе касцёл, іх не цікавіць, як што называецца, дзе што. Яны абсалютна там чужыя людзі. Вот што значыць пастаяннае насельніцтва, этнічнае насельніцтва. І што рабіў Машэраў? Лукашенко это пробуе продолжать, вы ведаете про эти агрогородки и все, но про это мы говорить не будем. Наступное питание, ізноў, якое паўплывала і на мораль, на экономику, ну, больше, напевно, на мораль. Операцию Галинки. Тут есть люди, которые это памятают. Это где-то 76 год. Вот. Значит, я растлумачу. ЦК КПБ Машэраў атрымалі інфармацыю, што будзе гарачае лета, сухое, і жывёлу не будзе чым карміць, трэба загатоўліваць кармы. А вы ведаеце, як працавала сістэма савецкая? Беларусь, як рэспубліка, павінна была зрабіць пастаўкі. Скажем, для паўночнага флоту там России там бульбу поставить, так, столько-то мяса поставить в Москве, столько. Были поставки. Гандлю ж не было, это ж была социалистичная система. И за гэтыя поставки отказывала ЦК. Коммунисты отказывали. Машэраў асабіста. Поставки повинны быть выкананы. План же даваўся. Ну и вот, каб выканаць поставки, трэба было, каб жывёлу кормить нечым. Было дадзена указанне Машэраву. Рубать галинки, кусты, дрэвы, это самое, змельчать у сіласныя ямы и робить сілас. Но тут же, я думаю, половина из вас сельские люди. Корова же не есть галинки. Даже не есть. Можно лось будет, и то не всякое древо. Коза, даже для козы козы уже не было. Козы же не было тогда у Беларуси. Только приватные, может, тримали. Это для коров. Для коров древом кормить их. Ну, натурально, потом все зробили, засіласовали, потом выкинули. Як это робилось? Сотни тысяч белорусов были сняты с працы и рубали гэтыя галинки. По Гомелю ведают докладные лічбы. А Гомель – великий город. Теперь там 500 000. Тогда было 1400. 50 тысяч работников здымалось с города Гомеля, ехали рубать галинки. Як ехали? Автобусные парки, так, адвозили гэтых людей. Значит, автобусы уже не працавали, як трэба. Люди, якія рубали гэтыя галинки, они там працавали на заводах, там на Гомсельмашу, все, и они атрымлівалі зарплату. Зарплата оставалась. Який это был нациск на экономику, ну и на все такое. И люди, что меня наиболее сделало, я, до речи, это все бачил, и я все газеты, якія были, я просил, бо я все там не мог. У меня целый архив, я собрал все газеты по этих галинках. Як партия уславляла, як они там десанты працоўныя скидали, все далее. Вот вам, калі ласка. И ничто за это не было, никто не был покараны. А это самодурство. Это просто самодурство. И в истории мы знаем шмат такого самодурства и в Болгарии, и нават у Иране, про что я казал, что они з водой что зробили. Покольки нема, як кажуть, наука ціснута, демократично нічого не вирішається, народ ціснутий, а до влади, до всього. Вот это самодури знищають націю, вот таким чином. Вот. Наступна ідея, яку вже потім оживляли його, там, Єфрем Соколов і інші. Але це була його ідея. Свинокомплекси. По 100 тысяч, по 200 тысяч голов свиней у Беларуси, по всей Беларуси были сделаны свинокомплексы.
И Беларусь забеспечивала мясом весь Советский Союз. Вот. А ведаеце, што для экалогіі это страшная гісторыя, таму што акрамя того, што рэкі выпрасталі, зрабілі канавы, у гэтыя канавы сцякае увесь гэты бруд з фермаў, так, усё, і гэтую салетру, гэтую, якую проста горы рабілі на так рымалі, ўсё гэта знішчала прыроду. Вот. Разумееце, тут не буду казаць, што такія комплексы не могуць, яны вельмі шкодныя для экалогіі, для прыроды, але Советскому Союзу надо было мясо, и они гордились, что Беларусь – мясная республика. Вот что вытворяли с народом. И не здивляйтесь, чему у нас было у 20-м году 10 миллионов, ну, коли взять всю БНР, там было 14 миллионов, але же это была частка БССР. У 39-м году наличивали 10 миллионов, так? У 80-м было, у 91-м было 10 миллионов з паловай. Ну, а цяпер разумееце, што здарылася, таму што рэальна 2,5 мільёны уцякло беларусаў, бо вельмі шмат у Расіі уцякло. Вот што вытвараюць гэтыя вот. І гэтыя вот людзі, з якіх робяць геніяў. З Машэрава робяць чалавека, які, ну, чуть не геніем быў, які вот для Беларусі стараўся, ўсё, і вся гэтая вот гэбоўская. Чаму робяць? Бо это НКВД. Машэраў быў гэбіст. Гэта НКВД расійскае, якое вытраўлівала наш народ вот такімі вот гадамі, яны з яго робяць святых яшчэ. Это палітыка, каб вы, дурачьё, яшчэ маліліся на гэтую дрань, якую вас заганяла ў зямлю. Вот іхная палітыка. І, прабачце, я тут уже эмацыйна пачынаю гаварыць, ну, бо ўсё гэта было на маіх вачах, і я помню наша інтэлігенцыя, ну, беларусы, якія былі людзі, якія не маглі іх калаціла. Кажа, от калі б я яго бачыў, я б яго забіў. Да Лукашэнкі такой ненавісці не было, вот, як было да гэтага чалавека. Вот. А знешне он любил выступить, мог вернуть словцо, где номенклатура не ведала, говорил слово «цивилизация». Начальники не ведают, о чем он говорит. Вот. Ну, умный, значит, Петр Миронович. Ну, добре, я ще трохи приведу со свого опиту. В 1967 году було 1000 год Менська. Левон Березна був мастак, керівник мастацького фонду, йому було доручено зробити оформлення. І він зробив. У Машэрава прымалі это ўсё. Дарэчы, пры Савецкім Саюзе нават калі паштоўку некую там в сувязі з 1 маем рабілася, то это ішло ў вышэйшай сферы ЦК. Апошняя цэнзура была. Так вот, прымалі это рашэнне. Машэраў глядзіць і кажа, што это везде все по-беларускі, как это так? Это явный перекос. Ну, Левон Березна пачынае гаварыць, чаму? Знаете, товарищи, это что-то пахнет националистическим душком. Мы этого не можем терпеть. И тут же, вот у присутности всех, снять этого художника. Просто выгнал его. Это такое самодурство. Вот. Сидалей. 60 год БССР. 79 год. У Менску, поглядите по истории, 33 градуса мороза. Это была жудасная зима тогда. Решили сделать парад. Парад спортсменов. Был зробленный бассейн. Так? Вышки. И спортсмены у 30-градусный мороз улазили и нырали в этот бассейн, а на платформах его везли. Девчата там все у трико ходили, значит, при 30. Машэрову сказали, нельзя, Петр Миронович, это. Нет, мы не будем, ради этого, это важное государственное мероприятие. После этого шмат такие спортсмены захворели, многие из спорта пошли. Вы уявляете, уявите себе, 33 градуса мороза, и вы в эту воду ныраете, и вас везут. Машэров это все бачив. Это з яго дазволу, это все з яго, ну, все это рабілося. Все на моих вачах. Вот, допустим, такая история, варто вспомнить.
1967 год. Слуцк. Там здарылася такая гісторыя, што знайшлі забітым чалавека і высветлілі, што забіў яго такі Гапанович. 28 год было этому хлопцу, і ён быў загадчык аддзела культуры слуцкага гарвыканкама. Это быў номенклатурны тыпчык, а можа быць яшчэ і з ГБ звязаны, хто і ведае. І яго пачалі адмазваць. І вот люди, случаки, это задело, что забили ж человека и тут начинают отмазывать. Ну и справа дошла до того, что в этом суде возникли, значит, там внутренние войски выкликали, все это довольно подробно не буду рассказывать, але кончилось тем, что не то, что десятки тысяч, ну, коля этого, коля 10 тысяч, увесь суд пришел, спалили суд, и там судья сгорела. И этих внутренние войски, там ментов побили. Моцно, там некто один навод помер. Вот такое было, бунт такие. И люди, и при этом это явно некоторые выказывали такие антисоветские навод погляды. Значит, знайти конкретно, спалили, это натоўп усё. Значит, судья, коли судили, 17 человек там нашли, арестовали там некалькі сот, але 17, судили. Ну и проблема, что им давать, кто конкретно виноватый. Человек сгорела судья. Вот. Все, нашли там, якія бензин выливали, там, скажем. Вот им двум дали смертное покарание. Машеров настаивал, стукал кулаком по столу, расстрелять 6 человек. Но як не дзіўна, суд усё-таки, є же закон. Неяк яны яго уговорили, и яны расстреляли 2 человек. Расстреляли, а остальным там дали скольки. Яшчэ вам расскажу об самодурстве. Потому что, яны ж усе самодуры. Бо я был сведкам в певной ступени, не непосредственно, але сбоку. Рабили наш мастацкі камбінат. Я ў мастацкім камбінаце тады працаваў мастаком-афарміцелем. Я ведаю эту гісторыю. І мае сябры рабілі кабінет Машэраву. Заказ быў зрабіць яму кабінет, все, значит, мэблю, все. Курировали грибовские генералы там. Все, приходили, смотрели, как надо, все. Зрабілі, выдатна зрабілі. Приходит Машэраў, поглядел, убрать. И ушел. И, значит, паника. Это генералы кричат: мать туды, вы что? А мастаки: а мы что? Разумеете, что отбылось? Никто ничего не ведает. Некалькі дзён носились, они знали, что робить. Как к нему подойти? Нарешті там мне подошли праз других людей. Так, а в чем дело, Петр Миронович? Оказывается, лак был блескучий, а ему подобалося матовый. Треба было матовым лаком зробить. Значит, усю тую мэблю, усю под корень знесли, зрабілі все наново, зрабілі матовым лаком. Это вот до приклада, скажем. Допустим, вертолет. Это так само. Амаль с первых рук вам кажу. Значит, вёска Бук, Чатоняш, ведаете, тут сидят люди, которые знают, что это такое. И он любил так, бывало, как и Машеров, на вертолете приехать к людям, к народу. И вот оповещается районное начальство, по-моему, это он у Тонеш ехал. Может, я помилюсь. И он приезжает на вертолете, начальство его чакая там, каля Дома культуры, всюди. И он летит, и он загадывает вертолету сядать на 200 метров у другим конце. А он бачит их. Повторяю, это, я говорю, те люди, які были, які я з перших рук это кажу. И он сюда, выходит с вертолета и ожидает. А вся та публика, это секретари, там, райкома, все, они бегут до его, и он глядит. Это вот для типажа, как зрозуметь, что это были за люди такие. И вот они бегут до его. Протяг. Но смотреть, май месяц, начинается земля, страда начинается. Пойдем, надо встретиться с людьми. А там уже люди попередженные.
на полі стаять людзі, якія ведаюць, што да іх падыдзе Машэраў. І вот яны ідуць і пашлі не па дарозе, на прасткі. Таварыш Машэраў павёл на прасткі іх. Вядуць там, а тут санажатка, лужына вялікая, а за лужынай стаять народ і безмолвствует. Так? Глядзіце, як да яго дзе падыходзіць Машэраў, лужына, как пройти? Вся свита стоит. Значит, Машэраў здымае туфли, подкасывае штонікі и ідзе себе белыми ножками. А вся свита остается. Что делать? И тогда тихенько пачалі разуваться и подцёпали за товарища Машэру. Уявіце себе людей, якія стоять и глядят, и вся эта публика цёпае по этой воде. Так вот, самое цікавае, что зняты фильм. Яны знялі гэты фильм и хотели показать по тэлебачанню. Найшліся все ж таки там люди в ЦК, якія сказали, можа, яго знішчылі, можа, ён дзе ёсць. Вот. И яго не показали. А так еще хотели по телебачению показать, как Машэраў встречался с народом. Это для характеристики. Ці, допустим, ну, это уже больше не буду, бо вельмі важно ведаць, что нам таких значит, бандюгаў, як Цанава, як Сталін, як усё, все навешивают нам, якія нас знішчалі, мы повинны, кажуць, іх успрымаць так, як нам загадывают. Это не может быть такое. Так вот, был таки Петрашкевич, Олесь Петрашкевич. Я его добра ведаў здаўна. Ён пісаў п'есы. Правда, пачаў пісаць п'есы, калі ўжо быў намеснікам загадчыка культуры ЦК. Это на ўзроўні міністра пасада. І ён быў так, ну, як бы нацыянальна сведомы чалавек, ну, але цекіст. І потым, калі ўжо Савецкі Саюз прыказаў доўга жыць, і ён напісаў успаміны. І вот у гэтых успамінах ён апісвае, какой быў Пётр Миронович Машэраў. І вот прыводзіць такі выпадак, что собрались, значит, на нараду у Петра Мироновича, начальство, загадчики отделов, министры, все. И Петр Миронович пачаў чехвосціць одного министра, что так, и это у вас провалено, и это не делано, и это вы не зрабили, и это вы не разумеете, и это то. Вы знаете, в 30-х годах с вами бы по-другому обошлись. Это слово есть. І ён яго так расчехвосціў, што ну, яго трэба увальняць з работы і все, і выганяць з партыі. Усе тыя міністры, якія сядзяць, пачынаюць Машэраву паддаківаць. Как вы думаете, товарищ? Ну да, і все пачынаюць яму паддаківаць, што так, яго трэба выгнаць з партыі, што ён заваліў, все, і вот Пётр Миронович, вот, спасибо, вы очень правильно, критически все оценили. Пауза. И потом он начинает, а может, товарищи, мы все-таки немножко не додумали, а может, все-таки что-то вот так у него, и вроде бы что-то он и хорошее сделал, и вот это сделал, знаете, и вот это он сделал, знаете. Может быть, а может, товарищи, мы его оставим? И тогда все начали говорить, ну да, конечно, можно оставить. И вот, когда он сыграл всю эту сцену, тогда он разроготался. И Петрашкевич, это вы можете почитать, эта книжка вышла в 90-х годах. И вот он пишет, и вот Петр Миронович всем нам показал урок партийной принципиальности и идеологичности. Вот як он оценил вот это самодурство. В общем, я думаю, на Машэраве закончим. Тут шмат, я то падрабязна вельмі гаварыў, я шмат затрымаў увагі, але просто спадзяючыся, я сведома затрымаў, што тое, што я вам расказваю, ну, для многіх, для вас это навіна. Вот. Таму я стараўся вам это паказаць, каб вы гэтую эпоху трохі ну, разумелі, бо яна ў значнай ступені паўтараецца ў гэтай вот уладзе, ў гэтай вот, што зараз адбываецца ў Беларусі. Чаму паўтараецца? Таму што той же самы вораг, та же самая палітыка мастовская и та же самая НКВД, КГБ, ФСБ. Это все то же самое. Вот. Таму гэта нам варта ведаць. Ось. Дякую. Пытанні будуць потым. Зараз я не буду адказваць. Зараз спадар Вусоў таксама выступіць. Прашу.